программа «Мова на нова» поразмовляє з особою, якая тривала і назавсёды увайшла в беларускую історію і сталася символом змагання беларусов за свою свободу. Добрий день, спадарня Світлана. Добрий день. Як ви вучите беларускую мову? Що вам допомагає у удосконаленні ведаў? У нас ось є такая заминка у беларусаў, што ты заўжды баішся зрабіць памылкі. І гэта ось сядзіць у цябе вельмі глыбока, і гэта той бар'ер, які трэба пераадольваць. Светлана Ціхановская падзеліцца думкамі пра тое, што рабіць, каб беларуская мова паспяхова распаўсюджвалася. Людзей не прымусіш вывучаць мову па загаду, да? Людзі павінны сабе ўсвядоміць, што гэта я беларус, і гэта важна перш за ўсё для мяне. Глядзіце спецыяльнае выданне праграмы «Мова на нова», прысвечанае Дню роднай мовы. Сёння о 18.05. Сёння на Белсаце. О 19 гадзіне пачынаем інфармацыйны вечар міжнародную праграмаю «Вот так». Пазней о 20-й гадзіне Ігар Кулей запрашае на падсумаванне самых галоўных падзеяў у праграме «Тыдзень». І о 21.35 прэм'ернае выданне праграмы «Трэба пагаварыць». Нязвыклыя жанчыны, знаныя акторкі, гавораць шчыра і адкрыта пра сённяшнія катастрофы і пра тое, як выйсці з іх жывымі. Заставайцеся з Белсатам! Здавалася, быццам гэты план ён выношваў усё сваё жыццё. І вось к 15 гадам ён аформіўся разам з болем пубертата. Прэм'ера на Белсаце. У мяне новы сябар. Сапраўдны ці ўяўны? Прачніся, Доні. Уяўны. Хачу расказаць адну гісторыйку. Я бачу розныя рэчы. У Доні развіваецца тое, што мы называем дзённымі галюцынацыямі. Хочаш падарожнічаць у часе? Усякая жывая істота рухаецца вызначаным шляхам. І калі б можна было ўбачыць свой шлях ці канал, то можна было б глянуць у будучыню, так? Я не змагу працягваць гэтыя размовы. Чаму? Каб не страць.